Удзельнікі, прадстаўнікі сярэдніх спецыяльных навучальных устаноў Гомеля. Праграма двухдзённых спаборніцтваў нагадвае спартыўна-мастацкі квест. Галоўнае і самае складанае выпрабаванне – поўны лічбавы дэтокс на свежым паветры і выхад са звыклай зоны камфорту. Ад удзельнікаў патрабуецца гатоўнасць працаваць на агульны камандны вынік і змагацца за кубак. Программа турслета включает 2 дня. Это и спортивные состязания, такие как волейбол, перетягивание каната, метание валенка, так и творческие конкурсы. Это визитки колледжей. Также все ребята готовят свои лагеря и будут их представлять. Основная цель нашего турслета – это вывести ребят из зоны комфорта, чтобы они побыли на природе, в команде, а не в своих телефонах. Атмосфера мне очень нравится. Тут невероятные эмоции мы получаем. Также это тот самый безопасный отдых, за который не боятся родители. И, в принципе, сама организация, само мероприятие – это то, что должно быть. Праграма злёту не толькі забаўляльная. Пытанні, якія цікавяць сучаснае пакаленне, абмяркоўвалі на дыялогавай пляцоўцы з моладдзю на роўных.